Сёння мы гатуем грэнкі з пармезанам. Грэнкі з пармезана добра падыходзяць да бульёну, разнастайных супоў, салатак, а таксама будзе добрай закускай да віна і піва. Для гэтага нам спатрэбіцца змяшаць 100 грам пармезану з 30 грамамі сметанковага масла. Таксама можна дадаць зубок часніку і 1 жаўток. Бярем французскую булку, наразаем на кавалачкі, загадзя ачысціў яе ад скарынкі і змазваем кожны кавалачак начыннем з пармезана.